Вітаю! Вы глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні мінамётныя падраздзяленні батальёна «Літвін» адпрацавалі па варожым пазіцыям, дзякуючы карэкціроўцы нашага БПЛА. Таксама па варожай сіле адпрацаваў АГС. Часткавы аэробатальёну «Волат» знаходзіцца на баявой задачы ў адным з самых небяспечных участкаў фронту, падрабязнасці якой мы вам зможам раскрыць толькі пасля яе завяршэння. Другая частка батальёна паспяхова выканала чарговую баявую задачу. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Крыўцова вядзе выведку на выдзеленым участку фронта. У падраздзяленні з'явіўся свой мінамётны разлік, які ўжо паспяхова выканаў задачу. БПЛА скарэктавала агонь разліку, у выніку чаго была знішчана жывая сіла ворага. Страт і параненых на гэтым тыдні няма. На мінулым тыдні чарговыя рэкруты прынялі зарок на вернасць беларускаму народу, атрымалі вайсковыя квіткі, шэўроны палка і асабістую зброю. Вы таксама можете стаць часткай палка. Дасылайце свае анкеты ў наш чат-бот. Разам да самага вызвалення Беларусі. Таксама галоўнае ўпраўленне выведкі Міністэрства абароны Украіны адзначыла ваяроў палка ўзнагародамі за мужнасць падчас выканання спецзаданняў. Мы ганарымся нашымі ваярамі, якія гераічна змагаюцца за свабоду украінскага і беларускага народа. Прадстаўнікі палка Каліноўскага сустрэліся з кіраўніцтвам Жытомірскай вобласці. За кароткі тэрмін мы наладзілі працоўныя адносіны з кіраўніцтвам усіх украінскіх абласцей, якія мяжуюць з Беларуссю. Раней прадстаўнікі палка ўжо пабывалі ў Валынскай, Ровенскай і Чарнігаўскай абласцях. На гэты раз прайшлі сустрэчы з мэрамі гарадоў Жытомір і Звягель, кіраўніцтвам Жытомірскай абласной вайсковай адміністрацыі. У выніку было дасягнута шэраг канкрэтных пагадненняў па дапамозе палку з боку горада Жытомір. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можете больш падрабязна даведацца з публікацыі ў нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то ўсю інфармацыю можна знайсці на нашым сайце і ў апісанні да відэа. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!